докучила никому. Так, внимание, внимание. Так нужно. Все, пускай расходятся. Расходитесь. Ну вы скажите, что там в конце. А, так можно? Ну, рукою. Ну что, Аркадій, я гляджу, ти свою нараканочку знайшов, а я пойду ще собі пошукаю. Я Снимаю. працюю на телевізії, на телевізійній компанії нашої. Зовут мене Владимир Ильич. Я Мне приятно. как заходит, ну кто прямо просто захочется что-то вспомнить. Да, А это не Владимир Ильич там был. Вы на На телебаченні? телевизии, ага. В редакции популярного передачи. Бо там на телебаченні працює роду, Віктор Володимирович. Ну так это же Да, відомий, ведомая відомий постать, професор, ну, кто ви книжку це мій подайте, наставник. покажете. Дайте Так. подайте книжку. Ага. Вот. Ага. А вы не трошки так поверните. Так, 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 так. Я ось розвернута. О, так було видать. Так, так, так. Ага. Так, цікаво. Добре, добре, я пролю. Пожалуйста. Так, по-перше, ви, да? Ну, это уже не надо. Так. Так уже Отойди. живый он цікавіший Отойди, человек. пов'яжемо. Пов'яжемо. Ага, ви це Ноти так. далі. А ви воно, Вот, о, вот, чуєш. вот, опять ноти. Зараз. Зараз. Вы не Ось. хотите Так, Пока писали. так. Ну вот. А, ось, про нарач. Это вот Петренку присвяченная была версия. Ага. Сустрэча у нас Сустрэча. отбылась раз много Так. десятилетий. Это Так. ось про его, як він, Давайте, песни тут упал. Пишу, вот Ну, одну. Солнце навуки сквозь хмары темные, прогляне ясно над нашей нивою, и будут жить и детки потомные, доброй долей счастливой. Я гэты пророчыя афарыстычныя радкі згадаў у гэтым куточку старого города Непадкова. Яны нарадзіліся пад гэтым небам, і з гэта куточка пайшлі ў далёкі свет. Пра беларускую літаратуру мінулага стагоддзя звыкла гаварыць, што яна пераважна сялянскага вытоку. І гэта праўдзівае вызначэнне. Але ўжо і тады ішлі ў нашу літаратуру і патомны гаражане, месцічы. І першым сярод іх быў Іван Неслухоўскі, Янка Лучына, які, як і Янка Купала, нарадзіўся ў цудоўную купальскую ноч на Яна, таму і Янка. Не я пяю, народ Божий, даў мне ў песні лад прыгожы, бо на сэрцы маю путы і з народам і мескуты. З ім я скуўся з добрай волі, ці то ў долі, ці ў нядолі. Милостивый государь, Мысль об издании моих белорусских стихоплетных начинаниях особыми брошюрами давно уже приходила мне в голову. От многих моих знакомых я тоже слышал ее неоднократно. В сущности, однако, мне кажется, нет у меня пока ничего оригинального, что стоило бы особых затрат и хлопот на издание. Разве издать мои переводы стихотворений Кондратовича? Так опять едва ли это окажется возможным. Цензура обратит внимание на источник и не пропустит. Впрочем, я не отказываюсь предложить вам или кому бы вы пожелали те немногие мои вещицы, которые печатались в календарях Слупского и Минском листке во время его другого направления. Кое-что я бы мог еще прибавить нового, что уже валяется у меня в бумажном хламе, а может быть и еще понатужившись.
напишу. Сам инициатором издания не могу быть, но если бы оно состоялось, содействовать постараюсь. Не откажите скоро меня уведомить, ежели окажутся шансы на издание. Без цели, то есть без надежды на печатание, моя и без того кульгавая муза маучить, зубы стяуши. Ой, скажите, як жить треба на свете. Хмары скрыли нам солнце, ветер вые над Нивой, у которой сторонце шукать доли правдивой. То и улево, то и управо хочуть вести нас радай, третті надто цікавы, куды пойдем громадой. Ни один же не скаже, куды пойдет дорога. Ян Калучына патоўны мінчук. Ён і нарадзіўся ў Мінску. І бацькі ягоны былі патомныя мінчане, інтэлігенты. Бацька, Люцыян Неслухоўскі, калежскі асэсар, займаўся адвакатурай. А Ян Калучына быў інжынерам-чыгуначнікам, служыў у канторы Лібава-Роменскай чыгункі, у яе тэхнічным бюро. Жылі Неслухоўскі на вуліцы Юр'еўскай. Гэтая вуліца ішла колись паралельна вуліцы Захараўскай, цяперашняму Скарынаўскому праспекту, по абсягу цэнтральнай плошчы. Там, дзе палац Рэспублікі, дзе палац прафсаюзаў. Няшмат у гэтым куточку нашага горада ацалела з таго, што было за часамі Неслухоўскага. Але ўсё ж тое-сёе ацалела. Гэта і юбілейны дом, гэта і Александраўскі сад з тэатрам-фантанам, і саборная плошча з прылеглым да яе кварталам, і будынак прысутных месцаў з друкарняй і гімназіяй. І колішняя вуліца Храшэнская з Ваньковічым сядзібным дамком. Але і гэта ўсё непазнавальна змянілася. Друкавацца Ян Калучына пачаў у мінскім лістку. Адзін з яго сучаснікаў, Александр Уласаў, пра тую пару згадвае. У пачатку 80-х гадоў у Мінску з'явілася першая газета «Мінскі лісток». Гэта была навіна, як першыя майскія перуны. Мінчукі слязьмі прасвятлення і радасці чыталі наш лісток. У Менску, у нас, як у сталіцах, свая газета. Ян Калучына быў сярод тых, хто таксама радасна вітаў выхад першы ў мінскую газеты. Не ради славы или расчета предпринимаем мы листок. Святая истина, забота и цель его печатных строк. Служить стране, глухой и забитой, где мрак, невежество царит. В лачуге, где соломой крытой, мужик печально дни влачит. При газете «Минский листок», дзякуючы лібералізму начальства, пачаў выдавацца северо-западны календар з літаратурным дадаткам у беларускай мове. Гэта было як адкрыццё Амерыкі, згадуюць сучаснікі. Адкрылі цэлы народ, который займаў гэтую зямлю. Пакуль Новы год настане на свеце, календар гэты паночкі купеце. Ён хоць і выйшаў не вельмі прыгожы, а ўсё ж у хаце патрэбен можа. Праўда, адзет ён не надта багата, аднача скажа, калі будні, свята і где бываюць якія кірмашы, где сабяруцца янкі, саўкі нашы. Калі родная вам міла старонка, і мужик бедна яго дзеткі, жонка, калі наш звычай вам знаёмы трошкі, тут пра ўсё гэта будуць малы крошкі. Мы хочам добра ўсё зрабіць, памалу, каб нам бы ваша заслужыць пахвалу, а толькі бедны, глеба пескавата. Якія ж там усходы?
чым хата багата. Можа дзіўным падацца, можа трошки дзіўным можа падацца, што Ян Калучына, патомны месціч, патомны гаражанін, тым не менш думкі яго імкнуць у вёску, бліжэй да прыроды. Але нічога дзіўнага ў гэтым і няма. Там ён знаходзіў гармонію чалавека, вытокі гэтай гармоніі. І як толькі надаралася якая хвілінка вольная ад працы, ад службы на чыгунцы, ён ехаў вывучаць, спазнаваць свой народ. Ты пораскинулась лесом, болотами, выдмой песчаную неурожайную. Мать землица, и умоло тебе, хлеба нам мерку не дашь звычайную. А сын твой, бедный, одет сермягою, злыка плетеные лапти обувши, еде дробинами, теколымагою, конем, что тягне небо заснувши. Все у тебе бедно, часто заплаче, мужик раты дзеля злой долі, тяжко працуючы, ён жа аднача с тобой расстаться не жджэ ніколі. И неприглядную хату с пожитками, и поле скупое, выгон без паши. Мы, опранувшися старыми свитками, любим и ценим, бо яны наши. Был ясный день, горячий день. И было тихо, хоть сеймак. Скотина забилась у тень, за ёй пастух промеж собак. А лес листком не колыхне, у гуши тушки сели спать, и рыбки у рэчачцы на дне под куст хаваючись стоять. Духота некая висіць, нявольны сон усіх бярэ, і толькі каня просіць піць, кружась над лесом у гарэ. Я ў поле выйшаў. Боже мой, красой жить Николас уже, рукой обтерши летний зной, я сел на камень при мяже, любую жидком. Из-под ног поднялась птушка до горы, а тот коршуна, а каб ён сдох, хоп, гэту птушку каптюры понес. Что гэта мне за знак? Такую думку думаў я. Адкуль узяўся гэты птах? Ой, бедна ж птушечка моя. На пачатку Ян Калучына пісаў пераважна па-польску, зрэдку па-руску. Але вось у 1887 годзе у Мінск, які тады называўся Мінск-губернскі, завітала першая прафесійная украінская трупа. Сустрэча з украінскім тэатрам уразіла Ян Калучыну. Ён упершыню на сцэне чуў жывое украінскае слова. Узрушэнне было такое моцнае, што з яго душы тут жа выплеснуліся радкі, шчырыя радкі вітальнага верша, які так і называўся «Усёй трупе дабрадзея старыцкага беларускае слова». Вось як тое слово гучала у тую пару. Дякую вам, братики, сестрыцы родные, за ваши хвацкие песни народные, за тую гутарку вашу вясковую, за правду шчырую, за правду новую. Давно мы не чулі братняга голасу, і ніва нашая колас по колосу ветром развеяна, градом разбитая, стоїть бездольная, стоїть забытая. Братцы,
сястрыцы, праўды не сыта. Маці зямліца, ой, не забыта, роднага слова святая сіла, ёй гаворыць усюды магіла. Яе ж паслышаць наша старонка, спявайце ж, братцы, смела і звонка, не згіне песня і Украіна. Будьте здоровы. Янка Лучына. Пісаць па-беларуску Янку Лучыну спрыяла і тая культуралагічная аўра, якая пачала складацца ў Мінску на тую пару. Тут з'явіліся такія рупліўцы, як Александр Слупскі, выдавец паўночна-заходняга календара, рэдактар Фоцінскі, гісторык Мікола Татур, археолог Андрэй Снітка, фальклорыст і этнограф Донар Запольскі. Усе яны шчыра падтрымалі парыванне першага мінскага беларускамоўнага песняра, ягоныя пастэльна мяккую лірыку. Спрыялі, каб ягоныя творы хоць як даходзілі да чытача. Шмат Янка Лучына і перакладаў. І найперш з польскай. Яму была вельмі блізкая муза Уладзіслава Саракомлі. Памятаеце? Янка Лучына нават быў гатовы выдаць зборнічак саракомлевых вершаў па-беларуску. Але пры жыцці гэта зрабіць яму не ўдалося. Гэтак жа, як не ўдалося выдаць і кніжачку сваёй паэзіі. У самога яго не ставала на гэта ні сродкаў, ні фізічнай сілы. Янка Лучына быў скручаны цяжкай і невылечнай хваробаю, паралічам. Тым не менш, дух паэзіі не пакідаў яго. Ён быў гатовы працаваць, тварыць дзеля роднай старонкі, каб толькі бачыў, што ягоныя думкі даходзяць да чытача. А вось без гэтай надзеі ягонай музе, ягонай душы даводзіцца цяжка маўчыць, сцяўшы зубы. Покинуть мушу вас поли, луги, поляны, где вее ветер свой занёмана духмяны, где шепча про тужливость ля ялины хвоя. Молю тебе, мой Боже, ласки я на тое, калі наскон жыцця моя ачахне сила, калі застыне сэрца, што Літву любіла, няхай мяне цвінтар у вёсцы той прыхіліць, дзе кожны ўзгорак кажа, ці ты поймнеш хвілі, як стрэльбай за плячыма малады, вясёлы, ты абягаў ахвотна з 10 міль наўкола. Мне сумна згадваць час мінуласці адмерлай, дзе столькі волі і паэзіі бязмернай, не гэткай, што пяе ад міласці аб ружах, але як спеў арла, які з прасторай дружыць, або як ветру шум у лесе па далінах, як думка з-пад магіл ці ў сэрцы сакаліным. Хоць Янка Лучына і марыў, як і кожны творца, убачыць пры жыцці выдадзеную кніжачкой, але яму гэтай мары не было наканавана здзейсніцца. У 1897 годзе, на 46-м годзе жыцця, у самым росквіце сілаў, ён памёр. Але думка выдаць творы Янка Лучыны кніжачкай, асобнай кніжачкай, не пакідала. Не пакідала людзей, якія ўзгадаваліся на яго паэзіі. І гэта былі найперш браты Луцкевічы, Антон і Іван. Іхнімі намаганнямі у 1903 годзе і ўбачыла свет вось гэта маленькая, танюсенькая кніжачка. І выдаць яе ўдалося таксама непроста. Беларуская мова была пад забаронаю, і браты Луцкевічы абвышлі цэнзуру, сказалі, што яны выдаюць
болгарскую книжечку. И вот только так удалось пустить у свет Лучинову книжечку. Гэта была першая книжечка, беларускамоўная книжечка в нашем стагоддзі. Бачыце, она тонюсенькая, трапяткая, листочки кволенькие. И калі я гляджу на яе, я бачу маленства нашей литературы, и першие кроки. Я гартаю яе трапяткія стороночки, их усього 22. Ад іх вее шчырасцю Лучинового слова. Я гляжу на эту книжечку, як дзядуля на внукаў, як на нашу далёкую гісторыю. Паміж іншым, браты Луцкевічы, якія выдалі гэтую кніжачку, былі суседзямі і жылі недалёка ад Неслуховскіх праз рэчку. Ёсць у Янкі Лучыны верш «Пагудка». Менавіта з яго браты Луцкевічы і вылучылі назву «Вязанка». Пісалася ў час думкі і добрай веры. Чы забавы з гэтых песень хоць бы крышку будзе. Няхай судзяць братні людзі, ды на братнім судзе. Назбіралася вязаначка на дар маёй браці. Сярод нашых палей, лясоў, сярод сенажаці не для зыску збіраліся, не дзеля хвалы. Так папросту, як збіраем зелля ў дзень купалы. Не завадзіць па мазолі мінутка вяселля. Я стараўся асцерагчысь паганага зелля. А чы гэта ўдалося? Чы то зелле знаю? Чы прыгодзін дар малы братам у родным краю? Думкі гэты мучаць душу вашага брата. Калі вінен, выбачайце. І чым хата багата? Пахаваны Янка Лучына у Мінску вось на гэтым старым кальварыйскім могільніку, дзе знайшлі прытулак, вечны прытулак шмат выдатных людзей таго часу. Тут жа каля самай святыні і акропаль Неслуховскіх. Вось гэта ёсць маленькі, невялікі акропаль Неслуховскіх. У Янкі Лучыны было 3 браты: Антоні, Юліян і Генрых, а таксама сястра Антаніна. Лучынову маці таксама звалі Антаніна. Была яна з роду Лукашевічаў. Акропаль гэты, бачыце, простенькі, сціплы. Вось побач магілка безыменная, магчыма, гэта Янкава маці, бо побач бацька пахаваны. А вот гэта таксама хтось з Неслуховскіх пахаваны. Але час уже расчапіў камень, не то што надпіс прачытаць. Вось гэты род Неслуховскіх і даў Беларусі, а і свету таксама першага мінска-беларускамоўнага паэта. Вось я прысеў тут пры Неслуховскі, каля Неслуховскі, і гэта хочацца тут яшчэ пасядзець.
Хочеться нешта пачуць такое, чаго мы ніхто не ведаем, пачуць душою і сэрцам. Неслухоўскія. Тут некалькі прозвішчаў, некалькі імёнаў. І больш мы не ведаем. А што далей здарылася з неслухоўскімі? Ці то перапыніўся іх род? Дзе неслухоўскія? Ці ёсць нашчадкі ў іх? Гэтага наша літаратура, здаецца, і сёння не ведае. Сонца навукі скрозь хмары цёмныя, прагляне ясна над нашою ніваю. І будуць жыць і дзеткі патомныя, добраю доляй, доляй шчасліваю. Вось з гэтага сэрца выплылі, нарадзіліся гэтыя словы, як зычэнне нашаму народу. А што людзі? А людзі, як заўсёды. Найчасцей, хто ім зробіць штосьці выдатнае, добрае, яны забываюцца. Як з тым Данка, памятаеце? Была цемра, Данка вырваў сэрца, сэрца выбілі з рук, натоўп людзей растаптаў, сэрца рассыпалася на іскры, і ніхто не заўважыў, як знік Данка. Так, мусіць, лёс такі і ўсіх асветнікаў, усіх песняроў. І ўсё ж мусім мы памятаць тых, хто зычыў нам, хацеў нам лепшай долі. Сонца навукі скрозь хмары цёмныя, прагляне ясна і над нашаю ніваю. І будуць жыць і дзеткі патомныя, добраю доляю, доля шчасліваю. Чые это радочки, вы не можете сказать? Ну, Янки Купалы. Янки Купалы, а вы что думаете? Так само Янки Купалы. Янки Олені Купалы. Быў у Мінску калісь павет у мінулым стагоддзі Янка Лучына. А ў якім класе вучыцеся? В 8. 8. Закончылі ці Пойдем 8. пойдзем? Вот там, мусіць, вы сустрэнецеся. Жадаю вам прыгожая. А радкі прыгожыя? Да. А чым прыгажосць? І будуць жыць і дзеткі патомныя. Добрай долей, доля шчаслівая. Это нібы пра вас.